Радыё «Рацыя» 98,1 ды 99,2 FM. Слухайте нас таксама на racja.com. Шчодры вечар з Радыё «Рацыя». Добрий вечір, щодрий вечір, багатий вечір. Зусім виключний вечір на хвалях Радіо Рація. Починаємо наш виключний подляцький концерт пожаданняў. Вядома, гэта Новы год паводле юліанскага, так званага старога календара. Аднак для вялікай, калі не пераважнай колькасці нашых слухачоў на Падляшшы, гэта сапраўдны Новы год. Вось, сённяшні канцэрт у гэты выключны вечар і ноч правядуць з вами Анна Шайкоўская. Добрый вечар. Добрый вечар, таксама кажа вам Юрка Лашчынскі. І я, Кастусь Бандарук. СМС-кі сёння для нас адсочвае і рэдагуе Ганна Мордань. Сёння мы завершаем 2015 год. Можна сказаць, што ён для кожнага быў іншы. Для свету, я думаю, у цэлым даволі драматычны. Для асобных людзей неадназначны, для адных удалы, памысны, а для іншых складаны і меней шчаслівы. Цягам гэтага году многія нашыя блізкія і радыныя сябры адышлі ў вечнасць. Гэта проста непазбежная заканамернасць лёсу. Усё ж жыццё працягваецца. Працягваюцца і нашыя падляцкія канцэрты пажаданняў. А вось, пачынаючы сённяшні канцэрт, нагадаем бадай самае галоўнае. Нумар у нашу студыю гэта 85 654 51 51. Тэлефануйце сваімі словамі, выказвайце прывітанні і пажаданні. Мы заўсёды падкрэсліваем, што найлепш, найбольш пачутліва і шчыра гучаць словы, выказаныя сваім голасам. Прасіце песні, якія вы б хацелі пачуць, а мы, як звычайна, па меры магчымасці іх падшукаем і запусцім. Яшчэ раз паўтару нумар у нашу студыю. 85 654 51. Можаце таксама пасылаць пажаданне СМС-паведамленнямі на нумар 508 667 663. СМС сёння прымае, адсочвае і tutaj нам прыносіць Ганя Мордань. Можаце таксама дасылаць вашыя пажаданні праз Skype, логін вельмі лёгкі Рацыя. Пішыце таксама на наш электронны адрас koncert@racja.com. А пачнем сённяшні навагодні канцэрт пажаданняў з песні не інакш «Шчодры вечар» і «Тодар з Чэрэмшы». Радыё «Рацыя» 98,1 ды 99,2 FM. Слухайте нас таксама на racja.com.